Вось і скончылася кніжка, Рмаў. Шкада. І чаму цікавыя кніжкі заўсёды так хутка чытаюцца? Здаецца, толькі пачала, і ўсё, апошняя старонка. О, Рыся, ты ўжо тут? А з гледачамі павіталася? Добрый вечар, дзяўчынкі і хлопчыкі. Не, яшчэ не віталася, бо не заўважыла, як калыханка пачалася. Прывітанне, сябры. А чым такім важным ты была занятая, што гледачоў не заўважыла? Я кніжку чытала, Рмаў. Ой, цікавую пра прынцэс? Вельмі цікавую, прыгодніцкую. А што там былі за прыгоды? Можа, прынц вызваляў прыгожую прынцэсу ад злога чараўніка? Не, Яна, не было ў маёй кніжцы ні прынцэс, ні прынцаў. Тады яна дакладна не цікавая. Рмаў, пра кніжку так казаць нельга. Ды яшчэ пра тую, якую ты не чытала. А мне кніжкі толькі пра прынцэс падабаюцца, бо я і сама мару стаць адной з іх. О, Янка, і што гэтых тваіх прынцэсак цікавага? Яны толькі робяць, што перад люстэркамі круціцца, ды на балях танцуюць. Рыся, а хіба гэтага недастаткова? Дарэчы, прыгожа выглядаць ды рухацца трэба ўмець. Не ва ўсіх, між іншым, атрымліваецца. Нормал, знайшла праблему. А вось і знайшла. І ты, Рысечка, лепш бы менш насілася, як шалёная, а выпрацоўвала б каралеўскую постаць, старалася заўсёды трымаць спінку роўнай. А ў мяне спінка і так заўсёды роўная. Табе так толькі здаецца. А вось і не здаецца. Гэта проста ты нікога вакол сябе не заўважаеш. Я не заўважаю. Гэта, між іншым, не я сёння з гледачамі не павіталася. Так што, думаю, у кагосьці іншага нешта са зрокам. Ды ў мяне вельмі востры зрок, як ва ўсіх каціны. І самы гучны голас. У мяне твайго бясконцага «Рмаў!» Голова баліць. Рмаў! Во-во! А ты, між іншым, са сваімі сукенкамі, прычоскамі, пацеркамі, бранзалетикамі таксама ўсім надакучыла. Я надакучыла? А ты? Я спяшаюся, лячу спрэчку, я спыніць хачу. Прывітанне ўсім. Добрый вечар, Коска. Прывітанне. Дзяўчынкі, а што ў вас адбываецца? Такі крык стаіць. Я ў самай далёкай кніжцы на самай верхняй палічцы вас пачула. І, між іншым, напалохалася. Уяўляеш, Коска? Рысі, прынцэсы не падабаюцца. А якія прынцэсы? Казачныя ці сапраўдныя? Рмаў, а што, бываюць сапраўдныя прынцэсы? Вядома, бываюць, але і сярод звычайных дзяўчынак сустракаюцца тыя, што паводзяць сябе як сапраўдныя прынцэсы. І я менавіта такая. Дык і я не горш. Ну-ну. Дзяўчынкі, а давайте мы гэта праверым. Што праверым? Ну, хто з вас можа назвацца сапраўднай прынцэсай? І як мы гэта зробім? З дапамогай энцыклапедыі для дзяўчынак. А вось і яна. Ого! І ў ёй ёсць артыкул пра прынцэс? Ёсць нават тэст. Так, зараз я адшукаю. Так. Ага, вось. Праверце, ці сапраўдная вы прынцэса. Нормал, цудоўна, зараз мы ўсё і высветлім. Правільна. Давай, Коска, чытай пытанне хутчэй. Чытаю, слухайце уважліва. Сапраўдная прынцэса ніколі ні з кім не сварыцца. Заўсёды паводзіць сябе ветліва, спакойна слухае суразмоўца, нават калі з ім не згодная. Так, гэты выраз апісвае вас, дзяўчынкі? Ну, калі ўзгадаць пачатак вечара, гэта не зусім пра вас, правільна? А давай наступнае пытанне, Коска. Так, добра, наступнае. Сапраўдная прынцэса бачыць у тых, хто побач, толькі добрыя якасці, ніколі не ўказвае на недахопы. Гэты выраз пра вас, дзяўчынкі? Часцей за ўсё пра нас. Ну-ну.
А што там далей? Калі будзе пра знешнасць, пра постаць? Ну, Яночка, я читаю ўсё по парадку. Давай наступнае пытанне, Коска. Сапраўдная прынцэса шмат чытае, цікавіцца самымі рознымі навукамі, цягнецца да ведаў. Ну што, падыходзіце пад апісанне? Ты, Яночка, читаешь толькі пра прынцэс, Рмаў. Але вучуся я добра. Коска, а як лічыш, добрай вучобы дастаткова? Гэта табе, Яночка, як прынцэсе павінна быць зразумела. Ну што, далей чытаю? А ведаеш што, Коска, а давай тэст на прынцэс правядзём крыху пазней. А гэтае пытанне ты нам выпішаш. Добра, выпішу. Ой, дзякуй. Рыся, а будзеш са мной рыхтавацца да тэста на прынцэс? А ты лічыш, у мяне атрымаецца яго прайсці? Я дома атрымаецца. Я дапамагу табе з постаццю, навучу з густам падбіраць сукенкі ў прыгажэнні. Упэўнена, такія пытанні таксама будуць. А я магу пазаймацца з табой рознымі навукамі, Рмаў. Ой, і яшчэ мы разам папрацуем над вытрымкай і ветлівасцю. Згодная, Яночка. Вось цяпер я бачу перад сабой дзяўчынак больш падобных да прынцэс. Дзякуй, Коска. А давай разам пройдзем тэст. А чаму не? Буду разам з вамі рыхтавацца. Дамовіліся, Рмаў. Пачнем зараз. Ой, не, лепш ужо заўтра, бо зараз час глядзець мультфільм. Добрая прапанова. Давайце глядзець. А зараз усім маленькім прынцам і прынцэсам час рыхтавацца да адпачынку. Чысцім зубкі, мыем тварыкі. І бяжым у ложачкі на мяккія падушачкі пад любімыя коўдрачкі, Рмаў. Дабранач, дзяўчынкі і хлопчыкі. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай.